Культурная столица Беларуси Новополацк готовы до творчага марафону. Ён стаў 9-м горадам, якому прысвоены гэты статус. Сімвалічна, што 2018 для Новополацка юбілейны. Яму спаўняецца 60. Культурныя праекты аб'яднаюць вялікую колькасць людзей. Удзельнікі творчых калектываў, музейшчыкі, простыя гараджане ўжо ў чаканні шматлікіх мерапрыемстваў. Да творчай эстафеты падключацца і гарады-пабрацімы. Сфотаграфавацца з вядомымі спартсменамі, пабываць на школьных занятках, знайсці сваю вуліцу і нават вокны кватэры на дакладнай копіі горада ў мініяцюры. Гэта толькі невялікі фрагмент інтэрактыўнай экскурсіі ў музеі гісторыі і культуры Новополацка. У гэтым годзе музейшчыкі абяцаюць прыадкрыць і тайны фондаў сховішча. У нашым музеі захоўваюцца унікальныя, вельмі каштоўныя экспанаты. Ідэя адкрытых фондаў нам дапаможа паказаць усё тое самае каштоўнае, але не прадстаўленая ў экспазіцыі. Спорт, прамысловасць, адукацыя. Галоўны герой экспазіцыі – чалавек. Хутчэй за ўсё асаблівае месца ў музейных залах зоймуць фотаздымкі, зробленыя ў гэтым годзе. Яны раскажуць пра Новополацк як культурную сталіцу Беларусі. Да эстафеты падключыліся і бібліятэкі горада. Крэатыўныя праекты тут стартавалі і паспелі аб'яднаць сотні жадаючых правесці час з карысцю. Стартовали детские квесты по книгам. Также у нас планируется очень много социальных проектов. Да, у нас будет библио IQ, где наши молодые новополочане смогут почитать книги и испытать себя на знание определенной литературы. И, конечно же, проект «Читай со мной по-белорусски», когда библиотекари приходят в детские поликлиники и рассказывают юным новополочанам на белорусском языке, популяризируя родной для нас язык. Мерапрыемствы пройдуць пад дэвізам сяброўства. У культурных праектах будуць удзельнічаць і гарады-пабрацімы. Іх у Новополацка 20. Центральным мероприятием мы планируем провести именно мероприятие «Лилея сяброўства». В первую очередь с участием молодежи, детей нашего города, наших городов-побратимов по взаимному культурному обмену, изучению культуры наших стран, проведение телемостов, совместных выставок, пленэров. Акцент на нацыянальны каларыт. Народная песня ў выкананні тэатра Субатэя, расказвае кіраўнік калектыву Кацярына Феадотова, не раз гучалі за мяжой. Сёлета артысты плануюць дасканала папрацаваць над рэпертуарам. Тым больш, што нагодаў гучна заявіць пра сябе адразу некалькі, у тым ліку і юбілей самога калектыву. 5 лет этому коллективу. Это трудовая молодежь города. Некоторые люди работают на заводе. Есть, конечно, музыкальные работники. Постараемся показать, что мы действительно очень любим свою традиционную культуру и будем работать в этом жанре, в этом направлении. Новополацк стаў 9-м па ліку горадам, якому прысвоены статус культурнай сталіцы Беларусі. У маладым горадзе акцэнт робіць менавіта на моладзевыя калектывы. Для іх гэты год выдатная магчымасць загучаць па-новаму. Віктор Праліш, Марына Романовская, Александр Петровецкий. Навіны Новополацк.